Што вядома пра першае палітычнае забойства незалежнай Беларусі, які страшны лёс напаткаў маладога чыноўніка і дэпутата Яўгена Мікалуцкага. Як Лукашенко выкарыстаў гібель паплечніка для расправы над сваімі апанентамі, а таксама ці змог ён стрымаць сваё слова і знайсці вінаватых. Зараз мы раскажам вам усе падрабязнасці гэтай трагічнай і заблытанай гісторыі. Магілёў. Раніца панядзелка. У сям'і Мікалуцкіх пачынаецца чарговы тыдзень. Дарослыя Яўген і Алла збіраюцца на працу, а іх дачка-першакурсніца Алеся на пары ва ўніверсітэце. Усе былі ў гуморы. Папярэдні дзень яны правялі на прыродзе. Праўда, перад сном Алла Мікалуцкая пачула дзіўныя гукі зверху. Над іх кватэрай на апошнім паверсе быў тэхнічны паверх, і жанчына падумала, што туды залезлі бамжы. Раніцай яна збіралася расказаць пра гэта мужу, каб той выгнаў няпрошаных гасцей. Муж Аллы, Яўген Мікалуцкі, у свае 37 гадоў ужо зрабіў выдатную кар'еру. Ён быў дэпутатам беларускага парламента і кіраваў дзяржкантролем Магілёўскай вобласці. На гэтую пасаду яго прызначыў асабіста Александр Лукашенко. Абодва яны былі са Шклова і добра ведалі адзін аднаго яшчэ з часоў дэпутацтва апошняга. У 94-м Мікалуцкі разам з жонкай былі ў лукашэнкаўскай камандзе і ездзілі агітаваць за будучага прэзідэнта. Той пасля выбараў даручыў маладому прынцыповаму паплечніку ствараць камітэт дзяржаўнага кантролю ў Магілёўскай вобласці. Гэтая структура ў першыя гады незалежнасці называлася па-рознаму: то кантрольная палата, то служба кантролю прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Яна была патрэбная, каб сачыць за тым, як трацяцца дзяржаўныя грошы і прадухіляць ці расследаваць эканамічныя злачынствы. У 90-е для КДК працы было мора. У Беларусі квітнелі бандытызм, карупцыя і кантрабанда. Яўгену Мікалуцкаму, па сутнасці, давялося ствараць рэгіянальны орган з нуля. У магілёўскага дзяржкантролю не было ні офіса, ні абсталявання, ні нават супрацоўнікаў. Першы час яго кіраўніку даводзілася ездзіць на працу са Шклова, але ў 95-м сям'я пераехала ў абласны цэнтр і пасялілася ў доме на Вялікай Машэкаўскай вуліцы. Але вернемся ў той ракавы дзень 6 кастрычніка 97-го года. Тады, як і кожны панядзелак, чыноўніку трэба было быць на планёрцы ў аблвыканкаме. Машына да дома прыязджала ў 7:45, і на ёй у горад ехалі усе Мікалуцкія. Галава сямейства выходзіў на плошчы Леніна, жонка Алла каля падатковай інспекцыі, а дачку Алесю кіроўца падвозіў да універсітэта. Гэта паспела стаць нечым кшталту рытуалу ў сям'і, але ў той злашчасны дзень у студэнткі адмяніліся першыя пары, і яна засталася дома. Гэта, імаверна, уратавала ёй жыццё. Сыходзячы, бацька пажартаваў, каб дачка нікому не адчыняла дзвярэй. Калі хто спытае, дзе мама і тата, то Алесі трэба было адказаць, што тыя зараджаюць кулямёт. Пасля таго, як сужэнцы зачынілі дзверы, Алла Мікалуцкая пачула, як зарыпелі дзверы тэхнічнага паверху і згадала пра сваё жаданне нагадаць мужу пра начныя гукі і бамжоў. Але тут прагучаў магутны выбух. Жанчына не адразу зразумела, што адбылося. Ёй падалося, што муж спатыкнуўся і пачаў падаць на яе. Вакол узняўся пыл і нешта пачало валіцца. Акрамя таго, страшэнная выбуховая хваля павыбівала дзверы ў суседзяў. Калі Алла Мікалуцкая падняла галаву, то пабачыла адарваную руку мужа і яго самога з вялікай ранай у жываце. Яна сама сцякала крывёю, але крычала, каб дапамагалі параненаму мужчыну. Аднак медыкам, якія прыбылі на Вялікую Машэкаўскую, заставалася толькі канстатаваць смерць Яўгена Мікалуцкага ад страты крыві і разрыву ўнутраных органаў. Сапёры высветлілі, што смяротную выбуховую прыладу зрабілі з артылерыйскага снарада часоў Другой сусветнай вайны і тротылавай шашкі, а пасля заклалі ў смеццяправод. Побач з целам забітага чыноўніка выявілі яшчэ адну частку, якая не разарвалася, таму ахвяр трагедыі магло быць нашмат больш. Замоўцы і выканаўцы замаху выдатна ведалі, у які час Мікалуцкія выходзяць з дома і, падобна, хацелі адным выбухам забіць усю сям'ю. Тым не менш, Алла Мікалуцкая выжыла. У бальніцу ў жанчыны налічаць 13 пераломаў скроні і пашкоджанні галавы ды вачэй. Яе жыццё выратуюць медыкі, якіх Лукашенко адправіць з Мінска ў Магілёў верталётам. Жанчына не ведала, што ейны муж загінуў, і прасіла пакласці іх разам у адну палату. Пра страту ёй стане вядома ўжо пасля таго, як Яўгена Мікалуцкага пахаваюць. Развітанне з чыноўнікам і дэпутатам прайшло праз дзень пасля яго гібелі, 8 кастрычніка. На яго прыехаў Александр Лукашенко, якога ахоўваў чалавек у дзіўным шлеме. Прычым на жалобнай цырымоніі ён заявіў, што сапраўднай цэллю забойцаў быў ён сам. Они долго подбирались к президенту, не получилось. Решили начать с людей, которые были рядом с президентом,
которые всегда выполняли его волю по первому его требованию. Людей, которые боролись с этой нечистью. А пасля Лукашенко перайшоў да адкрытых пагроз і ультыматумаў. Но я предупреждаю всех тех поганых, которые совершили это гнусное преступление. Если через неделю властям не будут переданы те, кто заказал его, а они здесь, мы предпримем адекватные меры, и они будут еще жестче, чем это гнусное преступление. Але Лукашенко не быў бы Лукашэнкам, каб не павярнуў нават такую страшную сітуацыю сабе на карысць. Ён выкарыстаў гэтае забойства для запалохвання банкіраў і прадпрымальнікаў, выставіўшы жорсткі ультыматум і ім таксама. Я предупреждаю всех, кто подвязается на ниве коммерции бессовестной, грязных денег, всех так называемых предпринимателей и банкиров, грязных предпринимателей и банкиров. У вас 10 дней, чтобы рассчитаться с государством, чтобы выплатить долги, чтобы урегулировать отношения с государственными органами власти. Через 10 дней мы не будем искать массы доказательств. Каждое ваше правонарушение, даже самое мельчайшее, повлечет с нашей стороны неотвратимые требования в рамках законов нашего государства. Расследаванне забойства чыноўніка, якое адразу засакрэцілі, Лукашенко ўзяў пад асабісты кантроль. Але ж каму магла быць выгаднай расправа над Мікалуцкім? Ён быў уплывовым чалавекам у рэгіёне, але калі б забойцы хацелі падабрацца непасрэдна да Лукашэнкі, хутчэй за ўсё яны б выбралі больш высокапастаўленую фігуру ў ягоным атачэнні. Таму забойства кіраўніка магілёўскага дзяржкантролю відавочна было звязанае канкрэтна з ягонай дзейнасцю. Тым больш, незадоўга да трагедыі сам Мікалуцкі заявіў журналістам аб пагрозах. Расказваючы пра змаганне з так званай гарэлачнай мафіяй, якая займалася перапраўкай алкаголю з балтыйскіх краін у Расію праз Беларусь, Мікалуцкі адзначыў, што па яго абяцалі даслаць снайпера. А за 3 месяцы да забойства чыноўніка каля дома падкаравуліў крымінальны аўтарытэт Ткач, які хацеў паразмаўляць з Мікалуцкім. Але той катэгарычна адмовіў, сказаўшы, што гаварыць будзе толькі ў сваім кабінеце. Пасля той кароткай сустрэчы кіраўніка мясцовага дзяржкантролю літаральна трэсла, бо ён лічыў Ткача страшным чалавекам, які трымаў увесь Магілёў. Жонка тады настаяла на тым, каб Мікалуцкі звярнуўся ў КДБ, што ён у выніку і зрабіў. Цэлы месяц у іх дома ляжала прылада, якая выяўляла праслухоўку. Алла Мікалуцкая скардзілася на нейкі дзіўны шум у тэлефоне, а таксама перыядычна ў кватэры спрацоўвала сігналізацыя. Але муж яе запэўніваў, што калі нешта здарыцца, то надзейныя сябры ніколі не кінуць яго сям'ю. Следчыя і чэкісты адразу ўзяліся актыўна расследаваць забойства Яўгена Мікалуцкага, якое было кваліфікаванае як тэракт. Раскрыццю павінен быў паспрыяць і лукашэнкаўскі дэкрэт аб неадкладных мерах па барацьбе з тэрарызмам, які даў права сілавікам затрымліваць любога падазраванага на тэрмін да месяца. Яны літаральна рылі зямлю, абшуквалі падазроныя аб'екты і закінутыя гаражы. Так удалося знайсці амаль 2 дзясяткі тайнікоў са зброяй, якія дазволілі сышчыкам выйсці на таго самага Ткача, які дабіваўся размовы з Мікалуцкім. Ткачу ці Валерыю Ткачову было 50 гадоў. Калісьці ён працаваў у камітэце дзяржаўнай бяспекі, дзе займаўся праслухоўкай, але яго выгналі за нешараговую правіну – паляванне на кабана стабільнай зброяй. Са звальненнем мужчына стаў прадпрымальнікам з сувязямі ва ўсіх сферах. 2 гады ён адсядзеў у СІЗА па падазрэнні ў стварэнні злачыннай групоўкі, але тую справу Ткачоў лічыў фальсіфікацыяй былых калег па КДБ. Ткач ездзіў на дарагіх машынах і збіраў кампрамат на ўсіх запар. Ён не хаваў, што праслухоўвае даішнікаў, міліцыю і нават службу бяспекі Лукашэнкі, бо ведаў іх радыёчастоты і меў адпаведнае абсталяванне. Сярод тых, за кім сачыў Ткач, быў і Яўген Мікалуцкі. Больш за год аўтарытэт назіраў за чыноўнікам і дасканала высветліў ягоны лад жыцця і працоўны графік. Пасля затрымання Ткачоў не стаў абвяргаць, што сапраўды спрабаваў сустрэцца з кіраўніком дзяржкантролю. Гэта здарылася пасля таго, як ён падаў пазоў у суд на ўпраўленне КДБ па Магілёўскай вобласці, які тычыўся абароны гонару і годнасці. Усе прыёмныя дні Мікалуцкага былі распісаныя, таму Ткач пачаў высвятляць, дзе той жыве, і аказалася, што яны суседзі, але размовы тады так і не атрымалася.
Заставалася няясным, навошта Ткачову з паплечнікамі было забіваць кіраўніка магілёўскага дзяржкантролю. Але высветліць гэта ў галоўнага фігуранта аказалася немагчымым, бо 27 снежня таго ж 97 года яго знайшлі мёртвым у камеры следчага ізалятара. Па афіцыйнай версіі, ён зрабіў вяроўку і засіліўся на нарах. Перад смерцю падазраваны напісаў ліст генпракурору Беларусі, у якім расказаў пра ціск і катаванні, а таксама пра тое, што ад яго выбівалі прызнанні не толькі ў забойстве Мікалуцкага, але і ў падрыхтоўцы замаху на Лукашэнку. Сябры Ткачова не верылі ў самагубства. Яны меркавалі, што гэта была расправа, каб на судзе той не выдаў імёнаў высокапастаўленых замоўцаў. Таксама Ткач нібыта ведаў праз праслухоўку спецслужб пра існаванне ў Беларусі групоўкі, якая займаецца ліквідацыяй крымінальных аўтарытэтаў, якая пазней стане вядомай як лукашэнкаўскі эскадрон смерці. Але ж міліцэйскі генерал Мікалай Лапатік быў упэўнены, што Мікалуцкага забіў менавіта Ткачоў і што ў крымінальнай справе ўсё было даказана. Генерал згадываў, што пасля допыту аўтарытэт заявіў, што раскажа ўсё, але ад яго расказу стане гідка. Па меркаванні Лапатіка, былы КДБшнік проста не вытрымаў прынізлівай перспектывы надоўга сесці ў турму і знёс свае сакрэты ў магілу. Імя генерала Лапатіка яшчэ прагучыць на ўсю краіну ў кантэксце ўсё таго ж эскадрона смерці. У 2000 годзе ён напісаў рапарт пра расстрэльны пісталет, які выдаваўся напярэдадні знікнення апазіцыйных палітыкаў Юрыя Захаранкі і Віктара Ганчара. Пасля гэтага Лапатіка адправілі на пенсію. Але вернемся да справы Мікалуцкага. Следчая група прыйшла да высновы, што чыноўнік змагаўся са злачыннымі задумамі Ткачова, а той, у сваю чаргу, хацеў перашкодзіць ягонай службовай і палітычнай дзейнасці. У такіх фармулёўках не было канкрэтыкі, але гэта людзей у пагонах не хвалявала. Узарвалі і ўзарвалі. У канцы 1998 года следства па справе завяршылася, а наступнай вясной пачаўся і закрыты судовы працэс. На лаве падсудных апынуліся трое мужчын: Віктар Янчэўскі, Роман Радзікоўскі і Анатоль Гаўрылаў. Янчэўскі нібыта дапамагаў Ткачову сачыць за Мікалуцкім, і яго апазнала Алла Мікалуцкая. Радзікоўскі забяспечваў банду зброяй, а 22гадовы Гаўрылаў сябраваў з сынам галоўнага фігуранта і раз-пораз выконваў ягоныя даручэнні. Пацярпелым па справе Мікалуцкага быў прызнаны і Александр Лукашенка, бо, згодна з паказаннямі Анатолія Гаўрылава, які адзіны пагадзіўся супрацоўнічаць са следствам, Ткачоў здымаў кватэру ў Мінску недалёка ад рэзідэнцыі ў Драздах. Разам з Янчэўскім ён назіраў за перамяшчэннямі кіраўніка Беларусі і планаваў закласці бомбу на шляху картэжа. Гаўрылаву паверылі, бо той указаў сакрэтныя радыёчастоты лукашэнкаўскіх спецслужбаў. Але ж следчым так і не ўдалося высветліць матываў Ткачова, акрамя асабістай нелюбові да прэзідэнта. Падрыхтоўку замаху на Лукашэнку вылучылі ў асобную справу, але яна ў выніку нічым не скончылася. Суд над Янчэўскім, Радзікоўскім і Гаўрылавым прайшоў хутка, усяго толькі за 2 месяцы. На яго не пускалі журналістаў, што Алла Мікалуцкая называла нонсенсам. Сама яна хадзіла на пасяджэнні і на першым пажадала абвінавачаным здохнуць, але ж з часам настрой жанчыны мяняўся, і яна нават заявіла, што ёй сорамна знаходзіцца ў залі суда. Яна чакала, што будуць названыя замоўцы гібелі ейнага мужа, а па выніку на лаве апынуліся нейкія, па яе словах, адмарозкі, якія на працэсе будуць заяўляць пра катаванні падчас следства. Таксама пацярпелая згадала, як Мікалуцкі расказваў пра злоўжыванні, у якіх падазраваў высокіх чыноў, але ж нікога з тых высокіх чыноў на лаве падсудных не аказалася. У выніку фігурантаў прызналі вінаватымі, але не ў забойстве, а ў бандытызме, падрыхтоўцы замаху на Лукашэнку і незаконным абароце зброі. Віктар Янчэўскі атрымаў 11 гадоў калоніі, Анатоль Гаўрылаў 5, а Роман Радзікоўскі 4. Прычым апошні адразу выйшаў па амністыі як ліквідатар чарнобыльскай аварыі. Ад матэрыяльных прэтэнзій да асуджаных Алла Мікалуцкая адмовілася, бо так і не была даказаная іх датычнасць да забойства ейнага мужа. Такім чынам, на галоўныя пытанні, хто і навошта забіў Яўгена Мікалуцкага, суд адказу так і не даў. Пасля прысуду жанчына хадзіла па розных інстанцыях, але ёй адказвалі, крымінальная справа не закрытая і не мае тэрміну даўніны. Справу Мікалуцкага Лукашенка выкарыстаў і для палітычных чыстак. Пасля гібелі паплечніка ён ускосна абвінаваціў у датычнасці да яе міністра сельскай гаспадаркі Васіля Лявонова і кіраўніка аграфірмы «Світанак», двойчы героя сацыялістычнай працы Васіля Старавойтава. Нібыта, Мікалуцкі збіраўся расказаць пра маштабныя крадзяжы маёмасці і грошай у гаспадарцы Старавойтава, да якіх быў датычны і міністр. Лявонаву закідалі таксама і сяброўства з тым самым Ткачом.
Але гэтыя абвінавачванні так і не пацвердзіліся. Старавойтаў, які за кратамі перажыў 2 сардэчныя прыступы, мікраінсульт і амаль аслеп, атрымаў 2 гады за карупцыю. Лявонаў за тое ж самае быў асуджаны на 4 гады. Ёсць і яшчэ адзін цікавы факт. У 2020 годзе стала вядома, што ў першыя дні пасля выбуху ў Магілёве пад хвалю затрымання ўтрапіла маці Веранікі Цапкала, былой паплечніцы Святланы Ціханаўскай. Аказалася, што справу супраць банкіркі Яўгеніі Шасцерыковай за перавышэнне паўнамоцтваў завялі яшчэ ў 96-м, але праз год хворую на рак жанчыну арыштавалі. Ёй закідалі арганізацыю замаху на Мікалуцкага праз праверкі ейнага банку, а ў кватэры нібыта знайшлі патроны ад пісталета. Шасцерыкову трымалі пад вартай проста ў онкалагічным дыспансеры. И вось як згадывала той час дочка Вероника. Я зашла в палату, где сидели 2 надсмотрщицы, а моя мать лежала на полу, на голом полу, прикованная к батарее. И тогда она была прикована к батарее той рукой, которая у нее была прожжена до кости химиопроцедурами, химиотерапией. И тогда, в тот момент, я увидела и поняла, что настоящее лицо этой власти. Маці Веронікі Цапкала ў выніку адпусцілі па амністыі. Яе віна, вядома, даказаная не была. Цяжка хворай жанчыны не стала ў 2001 годзе. Варта адзначыць, што Яўген Мікалуцкі меў рацыю, і сябры сапраўды паклапаціліся пра яго сям'ю. Пакуль жонку Аллу лячылі ў прэзідэнцкай бальніцы, калегі мужа дапамагалі дачцэ Алесі. Пасля выпіскі Лукашенка часова пасяліў Мікалуцкіх у катэджы побач з рэзідэнцыяй у цэнтры Мінска, а дзяўчыну перавялі вучыцца ў мінскі ІНЯС. Палата прадстаўнікоў хадайнічала перад Лукашэнкам, каб Яўгену Мікалуцкаму прысудзілі званне Героя Беларусі пасмяротна, але гэтага так і не здарылася. Тым не менш, у Магілёве і Шклове з'явіліся вуліцы ў гонар загінулага чыноўніка. Пасля аднаўлення Алла Мікалуцкая працягнула працаваць. Яна ўзначальвала камітэт па працы і сацыяльнай абароне Мінаблвыканкама, а таксама працавала дарадцам кіраўніка камітэта дзяржкантролю. Цяпер яна ўдзельнічае ў мерапрыемствах праўладнага саюзу жанчын разам з такімі персанажамі, як Лідія Ярмошына. Доўгі час пасля жудаснага забойства Яўгена Мікалуцкага беларуская ўлада пазбягала словаў тэракт і тэрарызм. Нават першыя выбухі з дзясяткамі пацярпелых у нулявых кваліфікаваліся як злоснае хуліганства. Цяпер жа на асконе лукашызму тэрарызм стаў падставай для палітычных рэпрэсій і ўзмацнення ціску на народ. Хоць замоўцаў выбуху ў Магілёве так і не знайшлі, у канцы 90-х суду хапіла смеласці прызнаць удзельнікаў гучнага працэсу невінаватымі ў забойстве Мікалуцкага. Цяпер жа прысуды штампуюцца налева і направа, і суддзяў асабліва не хвалюе наяўнасць ці адсутнасць доказаў.